Знешнеэканамічная дзейнасць, будаўніцтва жылля і новыя інвестыцыйныя праекты. Сёння на пасяджэнні гомельскага аблвыканкама абмяркоўвалі вынікі сацыяльна-эканамічнай дзейнасці рэгіёна за 9 месяцаў і ўдакладнялі планы. Дмітрый Котаў з падрабязнасцямі. Шэраг даведзеных рэгіёну заданняў па выніках работы за 9 месяцаў аказаўся невыкананы. У прыватнасці, па экспарце тавараў і паслуг. Прычыны аб'ектыўныя. На знешнеэканамічную дзейнасць у першую чаргу паўплывала пандэмія каронавірусу. Многія гіганты прамысловасці значна знізілі экспартныя аб'ёмы. Зараз неабходна шукаць новыя кантракты, больш актыўна працаваць на тэрыторыі краін Еўразійскага эканамічнага саюза і далёкага замежжа. Але пры гэтым большым удвая перавыкананы паказчык па прамых замежных інвестыцыях. Увогуле у третьем квартале отзначена становчая динамика. У ближайший час ее необходимо заховать. Если по итогам полугодия объем валового регионального продукта был 97,5, то за этот квартал мы добавили нарастающим 1,5% и вышли на показатель 99%. Сельское хозяйство сработало выше 100%. Строители поддержали Гомельскую область, объем строймонтажа 113%. На 3% увеличилось объем промышленного производства, уже 97%. Поэтому стоит задача, чтобы эту положительную динамику сохранить и по концу года выйти на уровень не ниже прошлого года. Одна з самых пазітыўных тэндэнцый у будаўнічым сектары. У прадпрыемстваў гэтай галіны таксама не ўсё добра з экспартам, затое хапае працы на тэрыторыі рэгіёна. Больш чым на 10% перавыкананы паказчык па агульным уводзе жылля. Уласнымі квадратнымі метрамі абзавяліся каля 1600 шматдзетных сем'яў. Гэтае заданне выканана. А ўвогуле па выніках 2020 года наваселле на Гомельшчыне справяць каля 2000 сем'яў. Пры гэтым будаўніцтва вядзецца з улікам таго, каб захаваць працоўныя кадры у сельской мясцовасці. Мы сегодня строим, значит, жилье и как в райцентрах, и также и на сельских населенных пунктах. Такая задача стоит, поэтому данный вопрос, если стоит, скажем так, выезда этой семьи из села в райцентр, мы прорабатываем все с райисполкомом, с председателем исполкома. И отрабатываем точечно. И видим, чтобы оттока кадров не было из сельских населенных пунктов. Так само под час посяджения закранута тема наступной пятигодки. Размова про реализацию новых инвестиционных проектов. Некоторые из районов почали выказывать пропановым. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».